Литературные ночи с Василем. Доброй ночи, усіх вітаю. Вечар, дзякуй Богу, уже сышоў і наступіў час лагодных, змястоўных, файных літаратурных ночай. І вас вітае чароўная спадарня Алена. Вітаю ўсіх. Цудоўная спадарня Александра маша рукой, кажа прывітанне, здымае нас на свае файныя камеры, тэлефоны. І слаўная спадарня Ася зноў з намі, ура, за пультам гукарэжысэра, прывітанне, Ася, рада вас бачыць. Вось, і я, конечно ж, Василь Дранько-Майсюк, вас вітаю. Ведаеце, я так рады, што я Дранько-Майсюк, што у меня такое доўгае прозвішча, таму што звычайна, калі я выкладаю дзецям на вот нашага героя, творчасць, жыццёвы і творчы шлях вот таго персонажа, таго чалавека, пра кого сёння будзем гаварыць, то я кажу, вы запомніце яго, гэта як Дранько-Майсюк, толькі гучыць Дунін Марцінкевіч. І все адразу, ага, запомнілі. Так вось сёння мы пагаворым акурат пра Дуніна Марцінкевіча. Хто гэта быў такі? Адразу скажу, што гэта быў адзін з самых таямнічых, яркіх і авантурных пісьменнікаў, не толькі пісьменнікаў, а ввогуле творчых і грамадскіх дзеячоў 19 стагоддзя. Самы таямнічы, самы нечаканы, самы загадкавы. Ну, а са школы мы ввогуле памятаем, што ён быў драматургам, акторам, рэжысёрам, паэтам, стваральнікам беларускага тэатра, пачынальнікам айчыннай прафесійнай літаратуры. Так, гэта мы ўсё ведаем, гэта можна прачытаць у кожным падручніку па беларускай літаратуры, кожнай хрэстаматыі. Яшчэ мы памятаем са школы, што яго самыя вядомыя п'есы гэта «Ідылія» і «Пінская шляхта», і яны ў свой час з вялікім поспехам ішлі на сцэне Купалаўскага тэатра, іх паставіў Мікалай Пінігін. Я нават памятаю, у 93-м годзе рэпетыцыі «Ідыліі», і там быў малады Рэдзька, Геннадзь Аўсянікаў, іншыя файныя артысты, Віктар Манаю. Гэта быў сапраўдны цуд. Вось. Нядаўна імя Дуніна Марцінкевіча таксама ўзнікла, і тых, хто яго не ведаў ці забыў, даведаліся, што быў такі файны пісьменнік. Ну, а з'явілася, ізноў, як мы памятаем, у беларускіх навінах за таго, што быў такі верш 1861 года, «Гутарка старога дзеда» называўся гэты верш. Мы затым пра яго яшчэ падрабязна пагаворым. Дык вось, доўгі час лічылася, што гэты верш ананімны. Затым цудоўны даследчык літаратуры Геннадзь Кісялёў цішыні ў 60-х годах прыпісаў гэты твор нашаму герою, і не так даўно гэты верш назвалі экстрэмісцкім. Чаму яго такім назвалі? Што там не спадабалася сённяшнім нашым уладам? Мы пра гэта пагаворым значна пазней. Да гутаркі старога дзеда мы яшчэ дойдзем. А ўвогуле адразу хочацца сказаць і выбачыцца за тое, што мы часта не будем казаць вам нейкія дакладныя даты. У нас будзе то адна дата, то другая дата, то тое, то сёе. І зноў жа з-за таго, што Дунін Марцінкевіч вельмі таямнічы, вельмі неадназначны. Вось. І таму яго фігура — это адна з самых такіх спрэчных і загадкавых. Ну, напрыклад, зноў жа наконт гутаркі гэта сама старога дзеда. Адны, напрыклад, лічаць, што напісаў яго Дунін Марцінкевіч, іншыя ж даследчыкі з пенай у рота будуць даказваць, што зусім не. Таксама ёсць спрэчкі, з беднай ён быў сям'і ці з багатай, вучыўся ў Пецярбурзе ці не, шчыра пісаў па-беларуску ці толькі дзеля забавы і ўвогуле лічыў сябе палякам ці беларусам, ці з'яўляўся аўтарам пінскай шляхты. Як яго карэктней называць, Дунін Марцінкевіч ці проста Марцінкевіч? Бо да 1835 года ва ўсіх дакументах быў пазначаны як Марцінкевіч. Словам, шмат пытанняў. Мы на нейкія пытанні будзем адказваць. Дзесьці будзем даваць вам розныя варыянты адказаў. Але ўвогуле вы пачуеце ў нашых і наступных серыях шмат яго твораў, яго вершаў, яго быліц, урыўкі з яго п'ес. Таму што лепш за ўсё адказвае на ўсе гэтыя пытанні драматургія, творчасць таго чалавека, пра кого гаворым. У творчасці немагчыма маніць. Вось. Ну, а пакуль што пачнем нашу вечарыну, пачнем нашу першую серыю пра авантурнага Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, безумоўна, з музыкі. І пачнем мы урачыста, пачнем мы класіцыстычна, бо нарадзіўся наш герой тады, калі яшчэ памяталі пра эпоху класіцызма, і яшчэ ўсе памяталі пра вялікага кампазітара Антоніо Сальері. Таму Антоніо Сальері, увертюра з оперы «Гарацыі».
Сусветная прэм'ера оперы Гарацыя Сальеры адбылася 7 снежня 1786 года у Каралеўскай акадэміі музыкі ў Парыжы. Сальеры быў адзін з самых папулярных кампазітараў, адзін з самых такіх камерцыйна яркіх творцаў. Але на вялікі жаль, гэтая п'еса не мела тады вялікага поспеху. Вось, Сальеры тут не пашанцавала, як таксама не вельмі шанцавала і Вінцэнту Дуніну Марцінкевічу. Ему не пашанцавала хаця б таму, што, напрыклад, у адрозненне ад Францішка Багушевіча, якога літаральна усе пісьменнікі нашаніўцы і пасля нашаніўцы, і пасля нашаніўцы, усе выказвалі да Багушевіча павагу і піетэт. А пра наша героя, калі пісалі свае рэцэнзіі, артыкулы, нататкі, хрэстаматы ці яшчэ што-небудзь, то не маглі сабе не адмовіць у радасці пакрытыкаваць яго. Ну вось, напрыклад, Янка Купала, калі аналізаваў п'есу Марцінкевіча «Залёты», адзначаў ён наступнае ў 1915 годзе на старонках газеты «Наша Ніва». Аўтар аперэткі Марцінкевіч, сам шляхціц, шчыра стаяў на стражы інтарэсаў гербоўнай шляхты паноў. І хаця бачыў усе іх недастаткі, усё ж такі ў сваіх творах выказваў думку, што ўся бяда беларускай беднаты паходзіць не ад паноў, а ад панскіх слуг, аканомаў, цівуноў і іншай марноты. Пры шчырай сваёй прыхільнасці да народа Марцінкевіч не мог стаць усёй душой на старане дэмасу, на старане толькі што выпушчанага з-пад панскай няволі мужака-беларуса. Для Марцінкевіча гэты мужык ёсць мужык. Можна даць яму безумоўную асвету, можна яму пазволіць дайсці да сякога такога дабрабыту, але не можна дапусціць яго да раўні з панамі, казаў Янка Купала. А Максим Богданович у артыкуле «Беларускае возрождение» для часопіса «Украинская жизнь» казаў ён у тым же 15 годзе наступнае, што Дунін Марцінкевіч, писатель грузный, тяжеловесный, писал стихом неизящным и неповоротливым. И можно сомневаться, был ли он вообще поэтом. Впрочем, кажется Богданович, ему нельзя отказать в некоторой такой изобразительном таланте, а изредка и в бойкости письма. А Максим Гарэцкі ў сваёй фундаментальнай працы «Гісторыя беларускай літаратуры» пісаў. Адзначаў наш Максим Гарэцкі ў 19 годзе такое: панскасць замінала Дунін Марцінкевічу глянуць глыбей са ўсёй шчырасцю на панска-мужыцкія адносіны і паважна закрануць сацыяльныя праблемы. Як запраўдны пясняр і дзеля таго найбольш сумленны і чулы чалавек свайго часу, ён толькі найлепей адчуваў пульс жыцця і патрэбы народу, але як пан ён радзіўся і памёр з нічога не вартай сацыяльнай ідэалогіяй. Заходнебеларускі гісторык і публіцыст Мікола Ільяшевіч зазначаў. А зазначаў ён наступнае, што тэхніка вершаў Марцінкевіча слабая, тут ён быў блізкі да Богдановича, наш Ільяшевіч, сустракаецца немала шчурпатасці, але ўся загада сціраецца, калі прадставім сае Марцінкевіча першым у запраўдным значэнні гэтага слова беларускім літаратурна-адраджэнскім пісьменнікам. Мо творства ягонае цяпер ужо крыху адсталае, але для многіх не згубіла зусім цікавасці. Яно не ёсць скарбніцай духовай стравы, але баржэй гістарычны матэрыял літаратурнага архіву. Але былі вядомы і тыя, хто безагаворачна любілі творчасць нашага героя. Варта згадаць, што выдатнейшы паэт і драматург Алесь Гарун паводле Максіма Гарэцкага Алесь Гарун вучыўся пачаткаў кніжнай беларускасці на выпадкова знойдзенай надарванай кнізе аповесці «Гапон» Марцінкевіча, пра якую мы з вамі будзем падрабязна гаварыць. А літаратурны крытык Лукаш Бэнды адзначаў. А вось Лукаш Бэнда пасля другой сусветнай вайны на старонках Ліма ў 45 годзе пісаў, што Дунін Марцінкевіч быў першым беларускім пісьменнікам, які ўзняў сцяг беларускай нацыянальнай літаратуры над паўэтнаграфічнымі спробамі сваіх папярэднікаў, і яму ж належыць гонар пачынальніка новага этапу ў гісторыі беларускай драматургіі і тэатра. А стваральнік беларускай гарадской драматургіі, кароль віленскай сцэны, тэатральны рэжысёр, драматург, актор Францішак Аляхновіч у сваёй кнізе «Беларускі тэатр» пісаў. Ён
напісаў, што ў 1807 годзе ў фальварку Панюшкавічу бабруйскім павеце Меншчыны радзіўся той, каго можам смела назваць бацькам беларускай камедыі Венцук Дунін Марцинкевич. І ў гонар яго нараджэння, ў гонар нашага героя, хай гучыць музыка Жака Афенбаха, увертюра з апереты «La vie parisienne», «Парыжскае жыццё». Слухаем Афенбах. Жак Афенбах – адзін з самых быў папулярных кампазітараў сярэдзіны 19 стагоддзя. Прытым любілі яго в асноўным звычайныя простыя парыжане. А калегі, адзін з калегаў казаў пра яго так, што «Я не Бах, але дзякуй Богу не Афенбах». Бачыце, в прынцыпе, тое ж самае гаварылі пра нашага беднага Дунін Марцинкевича. Ягоныя нашчадкі, як яго толькі не крытыкавалі. Казалі, што ён уже аджыў сваё, што ён уже і не цікавы, што гэта ўжо архіў. Але ўсе нашыя класікі памыляліся. Дунін Марцинкевич цікавы, яркі, актуальны, і сёння ён адзін з самых, зноў жа, папулярных нашых пісьменнікаў. І таму мы пра яго і гаворым. Ну а «Парыжскае жыццё» Афенбаха гэта быў першы твор кампазітара, які атрымаў найвялікшую такую папулярнасць. Гэта быў першы твор пра сучаснае парыжскае жыццё, у адрозненне ад яго ранніх п'ес на міфалагічныя сюжэты. І Дунін Марцинкевич вельмі любіў яго слухаць. Праўда, слухаў яго ўжо ў 60-е гады, ў другой палове, таму што прэм'ера «Парыжскае жыцця» была
у 1866 годзе. І ўвогуле сёння музыка будзе лёгкая, аперэтачная, 19 стагоддзя, і будуць гучаць тыя мелодыі, якія і чуў наш герой. Ён натхняўся імі дзеля стварэння свайго лёгкага, цудоўнага, панманліва лёгкага, яркага шматслойнага тэатра. Ну, а мы пачынаем ад пачатку, мы пачынаем ад нараджэння. Дык вось, 4 лютага 1807 года, альбо па некаторых дадзеных у 1808 годзе, гэтыя дадзеныя зноў жа нам даў Геннадзь Кісялёў, нараджаецца Віктор, альбо Вінцэнт, альбо Вікенцій, альбо Вінцук Марцінкевіч. Прыстаўкі Дунін яшчэ няма. Што мы ведаем пра бацьку героя? Бацька будучага пісьменніка Ян Мікалаевіч быў са шляхецкага роду, які здрабнеў і таму быў вымушаны арандаваць маёнтак Панюшкавічы. Ён быў двойчы жанаты. Ад першага шлюбу, з кім невядома, займеў сына Ігната, імя якога сустракаецца ў шляхецкіх радаводных дакументах ужо пад 1795 год. Ад другога шлюбу з Марціяны Нядзвецкай дачку Елену і Вінцэнта. Такім чынам, розніца паміж братамі складала не менш 13 гадоў. І з маленства Вінцэнт выхоўваўся найбольш сястрой, старэйшы яго на 3 гады. І для сястры сваёй ён прычыняў шмат клопату, таму што па натуры наш герой быў непаседлівым, вясёлым, жартаўлівым, хітрым. Ён мог выкруціць з любой нечаканай сітуацыі і мог прыдумаць такія фантастычныя гісторыі, такія фантастычныя сюжэты, у якія, дзякуючы свайму ўжо прыроднаму артыстызму, прымушаў бліжніх верыць. А па адукацыі ж яго вядома, што у 1824 годзе скончыў Бабруйскае павятовае вучылішча, пазней Віленскую базільянскую бурсу. І тут ён выхоўваўся пад старанным даглядам віленскага біскупа знакамітага Станіслава Богуш Сестранцевіча, які, будучы сваяком Марцінкевіча, горача займаўся яго выхаваннем. Так займаўся яго выхаваннем, што пра гэта выхаванне наш герой спамінаў доўгі-доўгі час і любіў апавядаць яго ў кружку сваёй радні, блізкіх і знаёмых. Асабліва захаваўся ў яго памяці звычай перавярнення талерак. Марцінкевіч жыў на кватэры ў біскупа, і калі яго лавілі ў якой правіне, дык мусіў ён прасядзець цэлы абед за сталом разам з біскупам галодны, перад перавярненай ўверх дном талеркай. Гэты звычай меў месца нават і тады, калі абедалі і госці. От менавіта з таго часу, і я так думаю, з таго часу і быў любоў Дуніна Марцінкевіча менавіта да багатага стала, дзе будзе шмат страваў, дзе будзе заўсёды госці будуць сытыя. Усе адзначалі за тым, што калі ўжо у нашага героя з'явіўся фальварак Люценка, то там былі багатыя абеды, шмат страваў, і гэтага правіла перавярнення талерак ніколі ў яго не было. Так яно яму урэзалася ў памяць. Дык вось, затым наш герой пасля ўсяго гэтых, пасля ўсіх гэтых талерак паступіў у Віленскі альбо, і мы вельмі часта будзем дадаваць гэтае альбо, па іншых дадзеных у Пецярбургскі універсітэт на медыцынскі факультэт. Але адвучыўся ён там толькі 2 гады, па спецыяльнасці ніколі не працаваў. Паводле меркавання некаторых даследчыкаў, Марцінкевічу стала кепска ў анатамічным класе, калі настаўнік яму загадаў рэзаць мерцвякоў. Можа, гэта і так, можа, не так. Я не ведаю, ці верыць гэтаму факту, таму што ўвогуле моцны, псіхалагічна устойлівы, жыццелюбівы юнак ніколі не рабіў уражання чалавека, які можа там за некае недарэзанага мерцвяка страціць прытомнасць. Хутчэй за ўсё, гэта таленавіта разыграў як праўдзівы актор, бо ему было реально нудно працаваць нейкім там медыкам і вывучаць все гэтыя анатомію, вывучаць гэтыя складкі, вывучаць это будову чалавечае цела і гэтак далей. У гэты час у яго ўжо не было бацькі. Даследчык Зміцер Дрозд лічыць, што ўвогуле тата Марцінкевіча памёр, калі нашаму герою быў толькі год. Вінцэнт Марцінкевіч, маючы, па яго словах, неадбайных родзічаў, павінен быў уже сам себе забяспечваць 18-гадовага ўзросту. З 19 гадоў, як ужо вядома, ён распачынае чыноўніцкую кар'еру.
Кім жа ён у гэты перыяд працаваў? Паводле Язэпа Янушкевіча, У 1828 годзе Дунін Марцінкевіч паступіў на дзяржаўную службу і ў 1829 годзе прынёс прысягу на выкананне абавязкаў каморніка ў мінскім павятовым судзе. Адкуль перайшоў у мінскую каталіцкую кансісторыю перакладчыкам дакументаў з польскай мовы на рускую. Быў таксама служачым у мінскай крымінальнай палаце. працуючы ў 1831 годзе сакратаром у прыватнай канторы бараноўскага такога юрыста, наш герой закахаўся ў яго дачку Юзефу. І зноў жа, па адных дадзеных ёй было 14 гадоў, па іншых 16. Тут, што называецца, выбірайце кожны, які ўзрост вам бліжэй. Дык вось, ён закахаўся ў гэтую дзяўчыну, ў гэтую падлетка, можна сказаць, і у любым выпадку бацькі дзяўчыну не жадалі, каб іх дачка, неважна, 14 гадоў ці 16, каб яна выйшла замуж за некага там Марцінкевіча, за некага дробнага чыноўніка, які яшчэ нічога сябе не ўяўляе, які не давучыўся на медыка, які ввогуле можа толькі жартаваць і граць нейкія цікавыя артыстычныя сцэнкі, і немаведама, што з яго ввогуле атрымаецца. Ну, ненадзейны чалавек, ненадзейны. Але наш герой ужо тут праявіў свой характар. Вінсент Марцінкевіч здавацца не хацеў. Яго натуры быў уласцівы авантурызм і нежаданне апускаць рукі перад цяжкасцямі. Праз год у 32 годзе 1800, натуральна, што? Ён падае прашэнне на высвятленне сямейна-шляхецкага радаводу, дзе менавіта і з'яўляецца гэты радок пра нядбайную радню, і там ён піша ў заяве: З дзяцінства асірацелы і маючы нядбайную радню, я зусім не меў нікога, хто б заняўся радаводнымі справамі нашага роду. Цяпер, аднак, дажыўшы да сталых гадоў, я ледзьве змог здабыць ад сваякоў нашы паперы. Ён вельмі хацеў даказаць, што ён не проста Марцінкевіч, а ён Дунін Марцінкевіч, ён шляхціц, які мае старажытны радавод. І паводле гэтых папераў Марцінкевіч меў цяпер двайное прозвішча. Даследчык творчасці яго Зміцер Дрозд так тлумачыць гэты эпізод. Мець падвоенае прозвішча было прэстыжна. Гэта паказвала старажытнасць роду, і гэта магло нават прынесці нейкую практычную карысць. Вядома, што прадстаўнікі не такой заможнай шляхты і тым больш багатыя прадстаўнікі новай буржуазіі або мяшчанства заўсёды імкнуліся выдаць сваіх дачок або сыноў за прадстаўнікоў шляхетнага роду. Гэта быў вельмі цяжкі перыяд у жыцці Вінцэнта, калі па сутнасці нічога, акрамя гэтага шляхетнага, паходжання ў яго і не было. Але на бацькоў яго каханай, на адваката Бараноўскага гэты прыдомак, гэты дадатак, што Дунін Марцінкевіч, ніякага эфекту не было. Вот ніяка, просто ну і што, будь ты Дунін. А мы не верым, што твой даўні продак Дунін паходзіць адкульці там з Даніі. Не верым мы табе, ідзі ты адсюль, не лезь ты ў нашу сям'ю, не лезь ты да нашай дачкі. І зноў жа, наш герой не здаецца. І ёсць такая романтычная версія, што ён невесту проста выкрадае. Ён яе выкрадае з-пад носу бацькоў, жыве з ёй разам, тайна яны вянчаюцца, затым разлаваная радня ледзьве не аблогай трымае ягоны дом, ён збіраецца адстрэльвацца, а ў самы такі адчайны момант кажа: сам сябе заб'ю, калі вы сюды зойдзеце, бо я кахаю вашу дачку як ніхто. Выдатная романтычная легенда, выдатная романтычная гісторыя, і хутчэй за ўсё яна была прыдумана самім жа нашым героем, які ўмеў з любой побытавай сітуацыі стварыць драматургічны цуд. У гэты перыяд ён яшчэ нічога не піша, мы прынамсі не ведаем, каб што-небудзь пісаў, але ён стварае драматургію ўжо са свайго жыцця. І гэта вельмі цікава, і гэта вельмі файна. І мала таго, он мог бы ўсё это прыдумаць, он мог ўсё это зрабіць, але прайграць. Але наш герой перамог. Гэта быў першы беларускі пісьменнік-пераможца не толькі ў літаратуры, але і ў жыцці. І ў выніку яго змаганняў за Юзефу перамагло яго каханне. І зноў жа ёсць два варыянты. Па адным варыянце у 32 годзе 1800 яны пажаніліся, у другім варыянце у 1834 годзе пажаніліся, і яны сталі адной з самых моцных трывалых сямейных параў. У іх нарадзілася 7 дзяцей. Яны пражылі шчасліва да 1857 года, а ў 57 годзе, на вялікі жаль, Юзефа памерла.
І ўсе яго дзеці, яны былі ў шчаслівай з ім сям'і. Ён іх выдатна выхаваў, і яны ему ў далейшым дапамагалі ў яго творчай працы. Зноў жа казаў пра розныя гады іхняга жыцця, бо паводле ж Язэпа Янушкевіча пажаніліся нашыя героі. У снежні 1831 года служачы Марцінкевіч ажаніўся з 16-гадовай Юзэфай Бараноўскай, дачкой свайго хлебадаўцы без згоды на тое апошняга, і быў вымушаны шукаць працу далей ад Вільні, уладкаваўшыся чыноўнікам мінскай кансісторыі. Вось хутчэй за ўсё так оно і было. Пажаніліся яны без згоды, ціха з'ехалі адтуль, а затым з часам ужо гэты бедны таташка змірыўся з тым, што адбылося. Убачыў, што дачка яго шчаслівая з Дунін Марцінкевічам, і ўсё стала больш-менш ужо нармальна. У гэты самы перыяд, сярэдзіна 30-х гадоў, Дунін Марцінкевіч актыўна дапамагае сваім бліжнім даказваць шляхецтва. І часта, паводле Змітра Дразда, робіць гэта, скажам так, магчыма, нават не зусім законна, ствараючы падробленыя радаводы. Галоўная праблема для даследчыкаў гэта тое, што не толькі радавод Дунін Марцінкевіча быў сфальсіфікаваны. Падобна на тое, што сотні радаводаў, прынамсі ў мінскім дваранскім дэпутацкім сходзе, былі створаныя такім жа чынам, на фальшывых дакументах. Чаму так адбывалася? Як мы ведаем, было паўстанне 1830-31 года. Дык вось гэта паўстанне, дзе польскі народ і беларусы разам з імі імкнуліся вызваліцца з-пад ярма расійскай імперыі, імкнуліся вярнуць сваю незалежнасць. Як мы ведаем, гэта паўстанне расійскія ўлады задушылі, і затым яны пачалі гэтай самай улады актыўна праводзіць разбор шляхты. Што гэта азначала? Азначала гэта тое, што шляхта павінна была прадставіць дакументальна аформленыя доказы свайго шляхецкага паходжання. Вынікам гэтай палітыкі стала пазбаўленне часткі шляхты правоў з пераводам у падаткавыя саслоўі. Сам тэрмін шляхта ўвогуле быў забаронены для ўжывання ў рускай мове, і замест таго пачалі выкарыстоўваць рускі тэрмін «дворянство». Паводле ж Кацярыны Мухінай, гэта быў няпросты час для мясцовых дваран, бо ім трэба было праходзіць праверку на тое, што яны сапраўды маюць адпаведныя дакументы. І калі раней падобны дакумент мог выдаць мясцовы дваранскі сход, то цяпер трэба было здабыць яшчэ і пацвярджэнне дэпартамента Герольда і Сената ў Петербурзе. Далёка не ўсе сем'і маглі даць доказы сваёй прыналежнасці да шляхты, бо многім шляхецтва давалася на словах, а дакументы, якія захоўваліся ў асабістых архівах, часта гінулі ў пажарах. Афармленне падробак было самым прыбытковым бізнесам у гэты час. І шэраг гісторыкаў мяркуе, што менавіта такім чынам бедны чыноўнік Марцінкевіч змог зарабіць на сядзібу люцінку, якую ён здолеў купіць у 1840 годзе. Гісторык Зміцер Дрозд знайшоў таксама факты пра тое, што, хутчэй за ўсё, за падобныя рэчы, за падобныя маніпуляцыі наш герой сядзеў нават у 1835 годзе у Менскай гарадской турме. Але зноў жа, дзякуючы свайму здзіўляльнаму уменню выблытывацца з самых цяжкіх сітуацый, ён там праседзеў толькі каля 4 месяцаў, затым пабыў крыху пад хатнім арыштам і зноў выйшаў на волю, каб працягнуць сваю няпростую справу складання чужых радаводаў. Ну а зараз, пакуль наш герой стараецца і творыць фантомныя радаводы, мы паслухаем уверцюру да оперы «Вільгельм Тель» Джакама Расіні.
Джакома Рассіні «Увертюра да оперы Вільгельм Тель». Прэм'ера адбылася ў 1829 годзе, і гэта стала апошняя опера Рассіні, пасля чаго ён ужо сышоў у адстаўку і працягваў складаць кантаты, духоўную музыку, светскую вакальную музыку. Дык вось, калі прэм'ера адбылася ў 1829 годзе, а Рассіні тады быў адным з самых такіх папулярных італьянскіх кампазітараў, то хутчэй за ўсё наш герой Дунін Марцінкевіч ведаў гэту музыку, ведаў Рассіні, і, можа быць, ствараючы свае фантазійныя радаводы, ён напяваў акурат гэта і рабіў свае радаводы хутка, артыстычна, выдатна і лёгка, і натхняўся гэтай лёгкасцю ў Джакома Рассіні. А што ж творчасць нашага героя, калі ён пачаў тварыць? Я, конечно, разумею, што стварэнне гэтых вось выдуманых радаводаў гэта таксама ў пэўным сэнсе такая літаратурная праца, але ці пісаў гэты час Дунін Марцінкевіч, у 30-е гады што-нибудь мастацкае? Як мы ведаем, прымірэнне з бацькамі жонкі дало яму магчымасць купіць невялічкі фальварак пад Мінскам Люценка ў 40-м годзе, ён селіцца там, а перад гэтым у тым жа 40-м годзе, паводле Язэпа Янушкевіча, наш герой меў намер выехаць у Карлсбад і Эмс дзеля папраўкі здароўя, потому что працаваць у тых архівах, конечно, і тварыць нейкія такія выдуманыя дакументы, гэта, патрабуе шмат нерваў, вытрымкі, конечно, трэба адпачыць. Але на вялікі жаль, ён не атрымлівае ад уладаў замежнага пашпарту, і вось 8 красавіка, папярэдне зрабіўшы буйныя грашовыя пазыкі, купляе ў межавага суддзі Алойзія Сялявы акурат гэты самы фальварак Люценка каля Івянца, дзе і застаецца на сталае жыхарства, назаўсёды кінуўшы казённую службу і працуючы толькі, будучы толькі дэпутатам. Годнасць шляхецкага дэпутата прымушае яго часта бываць у Мінску, дзе ён не прапускае ніводнага спектакля ў мінскім гарадскім тэатры. Паводле Міхася Клімковіча, у Мінску і ў Люценцы у яго ствараецца сваё асяроддзе. Біёграфы называюць сярод яго сяброў Адама Шэміша мастака, Адама Пенькевіча паэта, Ігната Легатовіча педагога, бібліёграфа і паэта. Падчас іх сустрэч Дунін Марцінкевіч ужо вызначаўся тым, што пісаў дасціпныя вершы прывітанні, жартаўлівыя рыфмаванкі, прымеркаваныя таму ці гэтаму святу. Сваім гэтым гуртку быў таксама і Сыракомля, і Станіслаў Манюшка, і вядомы музыкант Антон Конскі. Гурток быў у курсе спраў той ці іншых этнаграфічных і творчых працаў. Яны чыталі творы Яна Баршчэўскага, Яна Чачота. Гурток Дунін Марцінкевіча быў знаёмы і з перыядычнымі і неперыядычнымі выданнямі Пецярбурга і Вільні, у якіх закраналіся пытанні і гісторыі, і мовы, і творчасці беларускага народа. Біёграфы запэўніваюць, што Дунін Марцінкевіч меў рукапіс, які ён уласнаручна перапісаў Тараса на Парнасе, з-за чаго пасля нават было такое меркаванне ад Доўнар-Запольскага, што Тарас на Парнасе напісаў сам Дунін Марцінкевіч, бо рука была ягоная. Усё гэта спрыяла таму, што ён сам пачаў пісаць і па-польску, і па-беларуску, але пачаў ён гэта ўсё тварыць у пачатку 40-х гадоў 19 стагоддзя. А чаму ж не ў 30-е? Чаму не тады, калі якраз ён такі малады, бадзёры, экспрэсіўны? Што было ў 30-е гады, што яму не вельмі дапамагала? Язэп Янушкевіч піша, што трэцяе дзесяцігоддзе 19 стагоддзя пачалося для Беларусі лістападаўскім паўстаннем і яго крывавым разгромам. Неадкладна праводзіўся ў жыццё цэлы шэраг урадавых рэпрэсій. Быў зачынены краёвы цэнтр нацыянальнай асветніцкай дзейнасці Віленскі універсітэт. Забаронены шматлікія польскамоўныя газеты і часопісы. У заканадаўстве краю статут літоўскі замяняўся агульным зводам законаў расійскай імперыі. Чарговая хваля русіфікацыі стерла з карты Еўропы назву Беларусь, замяніўшы нейтральнай геаграфічна-прасторавай назвай паўночна-заходні край. Жорсткасць, антыгуманнасць пералічаных мер адмоўна адбіліся на станаўленні новай беларускай літаратуры і ў прыватнасці затрымалі дэбют пачынальніка нашага Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча. Акрамя таго, у 1837 годзе цар патрабаваў, каб усе паступаючыя ў расійскія універсітэты мелі пасведчанне аб
недачыненні да паўстанцкага руху. А ў 1839 годзе на Полацкім царкоўным саборы Была скасавана Берасцейская унія з аўтаматычным пераводам усіх уніятаў у праваслаўе. А ў 1840 годзе на ўсёй тэрыторыі Беларусі, Як ужо было сказана, было скасавана дзеянне статута 1588 года. І вось у гэты час, у гэты вельмі неспрыяльны, жорсткі, рэпрэсіўны час Дунін Марцінкевіч і пачынае ствараць серыю польскамоўных аперэт. Лібрэта яго, ад яго лібрэта гэтых засталіся толькі назвы. Назвы тут цудоўныя, у іх ужо ёсць нешта такое чароўнае. Чарадзейная вада, спаборніцтва музыкаў і рэкруцкі габрэйскі набор. Прэм'ера апошняй аперэты адбылася ў верасні 1841 года у Менскім тэатры, а грошы, сабраныя на пастаноўку, пайшлі на карысць дзіцячага прытулку. Напісанню твора паводле Язэпа Янушкевіча папярэднічаў гістарычны факт. У пачатку 19 стагоддзя ў царскай Расіі пачалі браць рэкрутаў з габрэйскіх сем'яў. У гэты час, на пачатку 40-х гадоў 19 стагоддзя, у Мінску была добрая глеба для тэатральных эксперыментаў. Паводле Міхася Клімковіча, Мінск той час быў досыць ажыўленым культурным цэнтрам. Тут стала працавала руская трупа, прыязджалі вядомыя артысты і не толькі з Расіі, з Італіі, з Францыі. Вось, працавала польская трупа, якую падтрымлівалі мецэнаты з мясцовай польскай знаці, укладаўшы ў тэатр значныя ўласныя сродкі. Мясцовая газета рэцэнзавала спектаклі, і мяркуючы па гэтых рэцэнзіях, у Менску тады былі досыць здольныя артысты і артысткі. Для адной з іх нават была напісана мясцовым аўтарам цэлая п'еса. Ставіліся навінкі з заходнееўрапейскай, а таксама з расейскай, польскай сцэны. Сусветная класіка, оперы. Адна опера ішла з працягам 2 ці нават 3 вечары. І быў досыць сыграны аркестр з 30 музыкаў. Дзякуючы змешчанай у мінскіх губернскіх ведамасцях рэцэнзіі за 1849, за 41 год і нумар 41, стаў вядомы змест твора «Рэкруцкі габрэйскі набор». Галоўны герой Йоган Бенетан, габрэй, і гэту ролю выконваў сам Марцінкевіч, мае сына, якога баіцца аддаваць у рэкруты. Між тым яго дачка Сара захапілася раскватараваным у іх доме салдатам Вільгельмам. Перапранутае ў адзенне брата, яна са згоды бацькі, які думае, што ратуе сына ад набору, шчаслівая пакідае бацькоўскі кут і спяшаецца ўзяць шлюб з каханым. Пасля ўцёкаў з'яўляецца брат у адзенні сястры. Стары габрэй у роспачы, не стала любой дачкі, а сына ўсё роўна забяруць у рэкруты. Між тым каханкі ўжо пабраліся, дачка ўжо не габрэйка, і палкоўнік абяцае пакінуць сына, і ўсяму канец, усе задаволеныя. У рэцэнзіі на пастаноўку адзначалася: таксама выканаўчае майстэрства самадзейных акцёраў. Паказальна, што найвышэйшай ухвалы за сцэнічнае увасабленне вобразу аперэткі прычкаў сам драматург. Сачынитель Марцінкевіч был забаўнее всех. Вось так, сачынитель Марцінкевіч был забавнее всех. І зараз у гонар выдатнага артыстычнага дэбюту нашага героя мы пачуем польку «Трик-трак» Йогана Штрауса.
Йоган Штраус, полька трик-трак. Дунін Марцинкевич, дарэчы, выдатна танцаваў, і танцаваў і полькі, і лявоніхі, і я ўпэўнены, што калі эта полечка з'явілася, прэм'ера адбылася ў Вене 24 лістапада 1858 года, то наш герой цудоўна яе танчыў. П'еса «Рэкруцкі габрэйскі набор», якая карысталася вялікім поспехам, як я ўжо казаў, не захавалася. Ад гэтай вясёлай рэчы застаўся толькі невялічкі вершык, зусім, праўда, нерадаснага зместу, які цалкам адпавядаў тагачасным рэальным палітычным настроем у нашай краіне. Час зусім нечакана знішчыў шчасны мой лёс. Па радзіме каханай я праліў многа слёз. Пазірае мне ў вочы гора чорную хмарай, плачу ў дзень я і ўночы над разбітую марай. Але наш герой, авантурны, смелы і бадзёры Вінсент Дунін Марцинкевич быў не з тых, хто плача ўдзень і ўночы над разбітую марай. Так было цяжка, так было немагчыма, але ён, стварыўшы з кола сваіх сяброў, таварышаў і сямейнікаў тэатральную трупу, імкнуўся менавіта рабіць лёгкія музычна-камічныя спектаклі, оперы і аперэткі, фарсы і выдывілі, імкнуўся бадзёрыць беларусаў. Таму што не трэба плакаць, не трэба наракаць. Трэба захоўваць унутраную бадзёрасць, каб у далейшым перамагаць з грызоты нашай рэальнасці. А гэта быў, нагадываю, ввогуле сапраўды адзін з самых змрочных часоў Беларусі. Панавала, як мы ведаем, дзікая русіфікацыя. Паліліся ў гэты час старадаўнія беларускія кнігі. Вынішчалася ўсё, звязанае з нашай культурай і мовай. На беларускай мове былі толькі ананімныя творы, і самы папулярны быў твор гэта «Энейда на вывары», такая ўпершыню была надрукаваная ў скарочаным варыянце ў 1845 годзе, ад гэта хадзіла ў рукапісах, і Дунін Марцинкевич я ад рукі, само сабой, перапісываў. Вось. У гэты час, гаворка ідзе пра пачатак 40-х гадоў, наш герой у гэты, яшчэ раз падкрэслю, неспрыяльны час, нягледзячы на ўсё гэта, вырашае напісаць і паставіць першую беларускую оперу, якая затым будзе вядомая альбо пад іменем «Сялянка», альбо пад іменем «Ідылія». Дунін Марцинкевич створыць п'есу, якая зробіць яго на нашым беларускім парнасе бессмяротным, якая творча натхніць затым і Аляхновіча, і Галубка, і Еўстігнея Міровіча, і іншых нашых вялікіх ужо пачынальнікаў беларускага нацыянальнага тэатра першай чвэрці 20-го стагоддзя. Гісторыя стварэння «Сялянкі», росквіт беларускага тэатра Дуніна Марцинкевича ў 40-х, пачатку 50-х гадоў, далейшая забарона ставіць па-беларуску і стварэнне падпольных спектакляў, якія ён тварыў падпольна, каб улады не бачылі, змаганне за выданне першага перакладу на беларускую мову пана Тадэвуша, які Дунін Марцинкевич зрабіў у 1858 годзе. Усё гэта і не толькі гэта ў наступны чацвер. А пакуль мы з вамі развітваемся, самага файнага і бадзёрага настрою для вас працавала цудоўная спадарня Алена. Дабранач. Файная спадарня Александра. Цудоўная спадарня Ася. І я, Васіль Дранько-Майсюк. Гучаць песняры «Мой родны кут». Музыка Ігора Лучанка. Да пабачэння. Мой родный кут, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы. Не раз утомленный дорогой, життем весны моей убогой, тебе я в думках залетаю, и там душою спочиваю, и там душою спочиваю. Вось як цяпер перадо мною
мягкое ложа, и елка у пары с войною, обнявшись тесно над водою, як молодые в час кохання, в опошній вечір розставання. Люблю тебе, мой берег родный, где льется днем среброводный, дубы, где дружной чародою стоять як вежи над водою. Мой родный кут, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы, забыть тебе не маю силы. Як ты мне милый, забыть тебе не маю силы, забыть тебе не маю силы. Мой родный кут, як ты